какой у меня красавчик. Ну ты вообще просто бомба. У дадатак да букета тюльпанаў сабаку атрымала гамельчанка Крысціна ў падарунак на 8 сакавіка. Конечно, очень приятно, что мне подарили собаку, но еще это большая ответственность. Гаспадыня мініяцюрнага чихуахуа адразу ж узялася выконваць усе медыцынскія, касметычныя і адміністрацыйныя працэдуры. Зрабіла прышчэпкі, падабрала меню і модна апранула. Такие тапочки у нас красивые, да? Мы с тобой самые модные. Выпадкова ад знаёмых Крысціна даведалася, што зараз яна не толькі гаспадыня сабакі, але і падаткаплательшчык. Я совсем недавно узнала, что нужно платить за собаку налог. Я раньше думала, что нужно платить только налоги за больших собак, но, как оказалось, нужно платить и за таких маленьких крошечек тоже. На вялікую сабаку і падатак большы, на маленькіх і сярэдніх жывёл памер плацяжу адпаведны. Тонкасці падаткаабкладання растлумачваюць спецыялісты. Налог за владение собаками уплачивается ежеквартально, включается в квитанцию за жилищно-коммунальные услуги и оплачивается одновременно со всеми расчетами за жилищно-коммунальные услуги. Так, владелец собаки должен будет уплатить 14 рублей. В случае, если собака относится к потенциально опасным породам и включена в перечень, то нужно будет уплатить 67 рублей за квартал. Повышенная ставка для опасных пород в настоящее время не применяется, так как данный перечень не утвержден. Поўнасцю ці часткова вызваляюцца ад уплаты падатку за любую колькасць сабак, інваліды першай і другой групы, а таксама тыя, каму патрэбны сабакі-павадыры. І гэта далёка не ўвесь пералік льготных катэгорый. Напрыклад, у прыватных дамаўладаннях за одну сабаку плаціць наогул не трэба. Большая ж колькасць падлягае падаткаабкладанню. Для граждан, которые имеют 2 и более собаки, освобождению подлежит собака, по которой ставка установлена выше. При равных ставках льгота применяется на любую из них. Важны нюанс. Хатнія сабакі падлягаюць рэгістрацыі. Зрабіць гэта трэба ў раённай адміністрацыі. У адваротным выпадку з'явіцца нагода для штрафу. Адказныя службы прымаюць меры.